У нас завітаў старэйшы навуковы працаўнік даследчага цэнтру «Бюрок», эканаміст Зміцер Крук. Добрый день. Это не. Добрый день. Змитер, недавно в своем огляде вы написали, что белорусская экономика скошивается до 1–2% роста. Вы назвали это стагнацией, что моцно ударить по белорусах. Здаецца, тут есть про что поговорить. Так все-таки 1%, 2%, чему это дрэнна? Все-таки як а рост, хоть и малюсенький, не? Ну, трэба разумець, што па ўзроўні дабрабыту мы даволі значна адстаем ад суседніх краінаў. Перш за ўсё, якасці эталону я разглядаю Польшу і Літву, таму што я не бачу ніякіх фундаментальных фактараў, чаму Беларусь павінна адставаць ад іх. А гэтыя краіны, па-першае, яшчэ раз падкрэслю, яны ўжо знаходзяцца на значна вышэйшым узроўні у дачыненні да Польшы, напрыклад, 10 на 40% дабрабыт вышэйшы, і яны растуць хутчэй. Ну, адпаведна, калі беларуская эканоміка будзе расці з такім тэмпам 1–2%, гэты разрыў паміж суседнімі краінамі і Беларусю будзе толькі ўзрастаць. А як гэта ўплывае, ну, мы маглі пабачыць это ўжо з 2012 года. Это не тое, што я кажу, што штосьці здарыцца вельмі страшнае, небяспечнае наперадзе. Гэта фактычна ўжо адбываецца 15 гадоў, калі наша эканоміка пачынае адставаць. І ў гэтым выпадку вось гэтае адставанне, гэтая стагнацыя, яна будзе ўсё больш небяспечнай, напрыклад, з пункту гледжання адтоку чалавечага капітала. Людзі будуць бачыць, што зарабіць і годныя умовы існавання сабе забяспечыць значна лепей і прасцей у суседніх краінах. Але ж апошнім часам, нягледзячы на дрэнныя прагнозы, заробкі ў Беларусі раслі і ніякага калапсу не было. Вы кажаце, стагнацыя, а калі беларусы адчуюць гэтыя наступствы? Ну, мне падаецца, якраз такі 25-й і ў большай ступені 26-й год будзе такім водападзелам. Насамрэч, вы вось даволі важную рэч падкрэслілі, тое, што апошнія гады так эканоміка, ну, пэўны рост дэманструе, вось асабліва 23-24 год, але пры гэтым заробкі, рэальныя даходы людзей выраслі значна больш. Ну, напрыклад, магу даць лічбы, калі вось па ўзроўню ўсёй эканомікі ВУП вырас у параўнанні з дасанкцыйным даваенным перыядам 10 на 6%, то заробкі выраслі больш, чым на 40. І гэта так, насамрэч, падпітвае такі спажывецкі аптымізм. Ну, чаму гэта адбылося? Літаральна два словы. Я думаю, што відавочна, это ўжо шмат дзе абмяркоўвалася, гэта такі структурны недахоп працоўных рук. Таму што, па-першае, дэмаграфія вельмі небяспечная, і дэмаграфічны тренд, я б наогул казаў, гэта такая доўгатэрміновая пагроза нацыянальнай бяспецы. Ну, а па-другое, вялікі адток людзей у 20-23 гадах, ён яшчэ дарабіў гэтую справу. Але вось менавіта з таго, што стагнацыйныя тренды, аб якіх я кажу, яны набываюць моц, і тое, што беларуская эканоміка вось якраз такі ў 25-м годзе ўсё больш адчувальна пачала сутыкацца з тэндэнцыямі зніжэння попыту знешняга, з тым, што вось тыя варункі, у якіх яна існуе, ўсё больш давяць. Я думаю, што вось гэты разрыў паміж самаадчуваннем, спажывецкімі настроямі і эканамічным станам, ён будзе скарачацца. І адпаведна, думаю, што вось якраз такі ў 26-м годзе адбудзецца пэўны пералом у самаадчуваннях людзей, у настроях людзей, і той спажывецкі аптымізм, вось які мы фіксавалі у апытанках апошнія 2 гады, ён паступова пачне знікаць, паступова настрой зменіцца на супрацьлеглы. Калі глянуць на увесь гэты адрэзак часу апошнія 30 гадоў, да, там, і цяпер, што стрымлівае ўсё-такі рост эканомікі? Якія фактары ці фактар, нейкі чыннік, галоўная перашкода? Якая галоўная перашкода для росту беларускай эканомікі? Бо людзі стараюцца, быццам працуюць, там нейкія указы прымаюцца, гэтак далей, а вось яно не атрымліваецца расце так хутка, як хацелася. Да дабрабыту, ну, ўсё яшчэ далёка, сапраўдна. І звесці ўсё да аднаго адзінага фактара я не вазьмуся. Вось калі паспрабаваць так падагульніць, я б сказаў, хутчэй гэта тая серада, тая атмасфера, якая створана
праз дамінаванне, праз канцэнтрацыю рэсурсаў у дзяржаўным сектары эканомікі, які больш існуе не дзеля таго, каб падвышаць эфектыўнасць, не дзеля таго, каб развіваць інавацыі, а хутчэй дзеля таго, каб падтрымліваць існы лад рэчаў. І фактычна тыя кампаніі, а Беларусь, ну, па меншай меры до 2020 года магла пахваліцца вельмі моцным прыватным сектарам, яны адчуваюць недахоп гэтых рэсурсаў. То бок, як гэта коротка часта называю, у 2020 годзе адбыўся такой клэш паміж дзяржаўным і прыватным сектарам. Прыватнаму сектару дзеля таго, каб развівацца і цягнуць всю беларускую эканоміку, трэба было прабіць гэтую сцяну. Тое, што штучна сканцэнтравана ў дзяржаўным сектары, атрымаць для сябе. Але гэтага не адбылося. Таму в якасці такой шырокай прычыны я б сказаў інстытуцыйнае асяроддзе, якое штучна створана праз празмерныя дзяржаўныя інтэрвенцыі, праз практыку прызначэння чэмпіёнаў, і адпаведна гэта стрымлівае рост. Ну і сюды б я яшчэ дадаў, асабліва калі мы кажам пра апошнія 4-5 гадоў, гэта празмерная, то якую я называю татальная прывязка да расійскай эканомікі, якая фактычна існуе у такім паралельным вымярэнні адносна сусветнай. Гэта альтэрнатыўнае нейкае вымярэнне, і беларуская эканоміка, на жаль, все больш прывязваецца, завязваецца на гэты альтэрнатыўны сусвет. Гэта таксама устрымлівае яе ад магчымасці удзелу ў глобальнай канкурэнтнай барацьбе, ад магчымасці развівацца адпаведна. А вось давайте памарым, якой вы бачыце Беларусь праз 10-15 гадоў, калі нічога не зменіцца? Ой, ну это мы не памарым, гэта тады больш сумам, калі нічога не зменіцца, трэба будзе казаць. Ну вось якраз такі у той працы, якую вы ўзгадалі, мы паказваем, што калі нічога не зменіцца, гэта такі паступовы, не хуткі, але фактычна шлях у нейкую прорву. Ну, гэта не азначае, яшчэ раз падкрэслю тое, што вы вельмі важна заўцямілі, тое, што людзі ў параўнанні з учорашнім днём будуць усё роўна жыць лепей. Але праблема ў тым, што ў параўнанні з тым, як яны маглі б жыць і як будзе жыць астатні сусвет, гэта будзе выглядаць горш і горш. Ну, вось фактычна там у 2040 годзе, там 2035-36 годзе, калі мы сёння кажам, што адставанне ад Польшчы яно вось там 35-40% па розных дадзеных, то яно павялічыцца да 50-55%. То бок сярэдні беларус будзе жыць удвое горш, больш бедным будзе, чым сярэдні паляк. І паступова гэты шлях у прорву, ён будзе адчувацца ўсё больш і больш. Гэта не будзе выглядаць як нейкі аднамомантны выбух, штосьці такое. Ну вось давайте я вельмі хутка там прывяду прыклад такі, напэўна, вось не знаю, краіны Албанія ці Аргенціна. Там вось такая стагнацыя адбывалася павольна, і ў нейкі момант людзі бачаць, што яны існуюць у нейкім адсталым сусвеце, што гэта не сучасны свет, і адпаведна вы адчуваеце сябе дзесьці ў хвасце таго свету, дзе вы маглі б быць сярод лідараў. Што, на вашу думку, наступныя 5 гадоў павінна, не ведаю, зрабіць дзейснае кіраўніцтва Беларусі, каб адбыліся адчувальныя пазітыўныя змены, у тым ліку і беларускай эканоміцы? Ну, ведаце, шчыра, я вельмі сумняваюся, што дзейснае кіраўніцтва, па-першае, гэта хоча зрабіць, па-другое, нават калі хоча, што можа. Ну, у сучасных варунках фактычна такім неабходнай умовай я б паставіў адрыў ад Расіі, таму што вось тая прывязка да Расіі, якая сёння існуе, яна сама па сабе абмяжоўвае нейкія магчымасці нармалізацыі, нават калі мы кажам выключна аб эканамічным вымярэнні.
Таму вось проста павярнуцца ў іншы бок, гэта тое, што ну, прынцыпова неабходна, але я не веру, на жаль, не ў жаданне, не ў здольнасць цяперашняга рэжыма гэта зрабіць. Ну, а па-другое, змяніць вось тую сістэму, змяніць тую інстытуцыйную сераду, аб якой мы казалі, але зноў жа такі яны робяць гэта абсалютна мэтанакіравана, таму што гэта дае падмурак для ўлады, для здзяйснення таго палітычнага рэжыму, які існуе. Таму ну, выснова даволі відавочная, на мой погляд, з дзейсным рэжымам, з дзейснай уладай, ну, шансы на тое, што штосьці зменіцца, яны амаль нулявыя. Неяк сумна гэта ўсё прагучала, але ну, сапраўды ну, так выглядае. Як вы думаеце, які, не ведаю, які ўнёсак можа зрабіць вось бізнес, который зараз шмат беларускага бізнесу ў эміграцыі, які ўнёсак, не ведаю, ці там грунт нейкі залажыць сёння пад тыя магчымыя перамены эканамічныя. Што могуць зрабіць бізнесоўцы, которые не ў Беларусі, а па-за Беларусю дзейнічаюць, але любяць Беларусь, памятаюць пра беларусаў, наймаюць беларусаў і, в прынцыпе, развіваюць ну, сусветную частку, мировую частку беларускай эканомікі, міжнародную. Ведаце, мы якраз з калегамі вось такі ёсць агульны рэсурс для сінктэнкаў, банк ідэі, мы якраз там пачалі абмяркоўваць гэтую тэму і звярталіся да шэрагу бізнесоўцаў, і асноўны месседж, які я чую вось ад бізнесоўцаў, якія сёння на эміграцыі дзейнічаюць, што галоўнае, што яны самі бачаць, гэта тое, што назапашваючы досвед, назапашваючы карысныя кампетэнцыі і практыкі, яны, калі сітуацыя ў Беларусі зменіцца, яны могуць закласці падмурак будучых пераўтварэнняў у нацыянальнай эканомікі. Так, яны шчыра вызнаюць, што з вялікай імавернасцю не шмат хто вернецца і цалкам там свае бізнесы перадыслакуе ў Беларусь. Але па меншай меры уключыць Беларусь, і паколькі, як вы трапна заўважаеце, што яны хочуць гэта рабіць, яны любяць краіну, разглядаць яе як месца для інвестыцый, як месца дзеля таго, каб выкарыстоўваць тыя практыкі, тое разуменне, як існуе сучасная эканоміка, яны могуць. Таму для іх, мне падаецца, рэцэпт вельмі просты, па меншай меры захоўваючы сябе, развіваючы сябе, свой чалавечы патэнцыял, яны тым самым захоўваюць чалавечы патэнцыял для Беларусі, і той момант, калі ўсё зменіцца, яны па меншай меры захоўваюць магчымасць, каб вось гэты падмурак існаваў.